Вітаю всіх! З вами історик Андрій Берестовський. Ось кафе Маестро, яке стоїть тепер на Ленінградській 11 під будинком факультету міжнародних відносин БДУ. З 1997 по 2002 год было рестораном Макдональдс. По иронии лесу, ресторан Макдональдс находится насупроть. Праз дорогу так само на вулиці Ленінградській. Цікаво, що гэты будинок пачалі ўзводзіць над рестораном Макдональдс у 2002 годзе. У канцы жніўня, пачатку верасня 2012 года его сдали в эксплуатацию факультету міжнародных адносін БДУ. А сам ресторан Макдональдс, логотип якого яшчэ доўга тут знаходзіўся, тут так і не вярнулі. І нават тут заставалася яго сімволіка, але пры гэтым не заставалася непасрэдна самога ресторана. Яго не адчынілі, хаця большая частка ресторанаў Макдональдс знаходзіцца менавіта ў Мінску. Больш за 15 штук знаходзіцца менавіта у гарадскіх кварталах. Ну і што цікава, у 2016 годзе тут адкрылі новае кафе. Вось такі момант гісторыі Беларусі малавядомай часткі. Відэа знята 16 ліпеня 2020 года. Усім добрага дня!